Вітаю вас, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брест» у Міністэрстве дзяцінства. Традыцыйна сустракаемся з вами тут у нядзелю увечары. А вы ведаеце, як маленькія дзеці спасцігаюць гэты свет? Пра гэта мы вам сёння і раскажам. Будзем разам з вами гуляць і вучыцца. А зараз я вам прадстаўлю удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Сустракайце Мацвей. Вітаю вас. Ганна. Прывітанне, сябру. І Лера. Добрый вечер. Рада вас вітаць, паважаныя міністры, у нашым міністэрстве дзяцінства. Давайте прадставімся, хто за што адказны сёння, калі ласка. Я министр дзіцячых пацешак і лічылак. Я министр загадак. Я міністр традыцыйных гульняў. Вельмі добра, сёння нас чакае адзін, я бы нават сказала, з самых дзіцячых выпускаў у міністэрстве дзяцінства. Скажыце, калі ласка, ці ведаеце вы увогуле, што такое гульня? Вераніка, мы ведалі тэму пасяджання. І як адказныя міністры добра падрыхтаваліся. Я нават здагадалася, што вы абавязкова запытаеце, што такое гульня. І мы з сябрамі паглядзелі ў слоўніку. Якія вы малайцы, і што вы там знайшлі? Першая каротка – занятак, дзейнасць дзяцей. Цалкам згодна з такім тлумачэннем. Гульня – гэта занятак з мэтай адпачынку. Гэты занятак адбываецца па нейкіх правілах, мае нейкія свае умовы, так, сябры? Раскажыце, якія гульні вы ведаеце? Сняжкі. Сняжкі ў зімовы перыяд вельмі добрая гульня. Хованкі, салкі. У салках трэба Даганяць другіх дзяцей. Вельмі добра. Футбол. Ну, таксама і спартыўныя гульні ёсць. Дзяўчаты, а ці гулялі вы ў лялькі? Гулялі. Дачкі маці. Дачкі маці таксама вельмі папулярная гульня была і ў маім дзяцінстве. Мне падаецца, ў дзяцінстве маіх маці і бабулі. Што яшчэ, міністр Ганна? Казакі і разбойнікі. Але ж я вам хачу сказаць, што гульня – гэта не толькі забава, гэта вельмі сур'ёзна, згодна са мной. Гэта магчымасць вывучаць свет. Калі дзіця толькі нараджаецца, яно ж пакуль нічога не ведае. Гульня яму дапамагае ва ўсім разабрацца. Адзін з выпускаў Міністэрства дзяцінства быў прысвечаны псіхалогіі. Мы ўжо ведаем, што гэта. Дык вось, мы з калегамі вярнуліся да псіхалогіі і даведаліся, што менавіта гульня – гэта галоўная дзейнасць у дзяцей. Так, сапраўды. З маленькім дзіцём адразу пачынаць гуляць. Каб дзіця навучылася размаўляць, патрэбны гульні. Так, і не толькі размаўляць, але і навучылася нейкім штодзённым рэчам, нават навучылася сябраваць. Для ўсяго для гэтага, мае паважаныя міністры, і патрэбны гульні. А вось наколькі гульня гэта сур'ёзна, і чаму гэта так цікава, нам раскажа ганаровы госць сённяшняга пасяджэння. Гэта выкладчык дадатковай адукацыі сярэдняй школы нумар 21 горада Брэста Сандрыкава Ольга Александровна. Сустракайце. Добрый вечар, паважаныя міністры, Вераніка, гледачы. Скажыце, калі ласка, якую ролю гульні адыгрывалі ў народнай педагогіцы нашых продкаў? Гульні былі накіраваны на тое, каб навучыць дзіця працаваць у полі, у лесе, у хаце. І цяпер дзеці гуляюць кравец-шыец. Гульня проса, гэта гаспадарчая гульня. Паштовачкі выйшлі вось такія з гульнямі беларускімі. Былі гульні на святы. На Вялікдзень вы ведаеце, так, што біткі, з горачкі катанне яек, а гульня на Ягор'еў дзень – гульня пастухоў. Гэта гульня замова нават. Такая абрадавая гульня, іх шмат. Ольга Александровна, атрымліваецца, што гульня гэта сапраўды сур'ёзна. І нават яшчэ да таго, як дзеці навучыліся чытаць і пісаць, яны спасцігалі гэты свет і вучыліся з дапамогай гульняў, так? Гульняў, лічылак, нават дражнілак, забавак. Усё гэта вось так вучыла дзіця жыць і працаваць. У нас ёсць міністр пацешак і лічылак, так, Ганна? Раскажыце, калі ласка, а што такое пацешка? Пацешкі – гэта верш. Пацешкі весяляць, вучаць, бадзёраць. Яшчэ ёсць задзіркі, дражнілкі. А мы можам прыклад пацешкі нейкі паслухаць? Канешне. Як лічыць ляльку? Натуся. Натуся. Латкі латком, піражкі з мятком, кашка з алеем, есці не ўмеем.
Пацешка вучыць дзяўчынку быць маці. А яшчэ у мяне ёсць такі гусачок, і я вам таксама раскажу пацешку. Го-го-го, гусачок, зрабі хлопчыку свісток з беласнежнага крыла ды з бліскучага пера. І зрабіў ён, і паграў, і сыночак заіграў. Такая пацешка дзіця усцішала. Ну, я яшчэ хочу сказаць нашим маленькім гледачам тое, што у час наших бабуль не было лялек, якіх рабілі на заводах, так? А лялек рабілі самастойна. Я вам раскажу яшчэ такую задзірку, каб вы Давайте. разумелі, што ж такое задзірка. Сергей Верабей на коне катаўся, руки, ноги паламаў, без штаноў астаўся. Вось такая задзірка, яны не крыўдзяць, а весяляць, каб дзеткі не абіжаліся ні на што. Вось былі такія задзіркі. Я ведаю, што ёсць яшчэ адзін, як яго назваць, жанр, які вельмі любяць дзеці і дарослыя таксама. Гэта загадка. Загадка іншасказальная, апісанне жывой істоты і з'явы, якую трэба пазнаць і адгадаць. У мяне есть такая загадка. Ляціць птах цераз Божы дах. Ляціць, гаварыць, тут моя сіла гарыць. Вось мы думаем, птах – гэта штосьці іншасказальнае. Як нам Лера паведаміла, так, ён абавязкова павінен быць з крылкамі. А вось Божы дах – гэта што? Это церковь. Церковь. А ў церкві гараць Свечка. свечка. А свечка робится с воска. А воск робіць пчала. Пчала. Вось бачыце, якую складаную загадку вы Просто неверагодна. адгадалі. Гэтыя загадкі, яны вучаць яшчэ лагічнаму мысленню, Так, вобразнаму так. мысленню. Учаць думаць, бачыць. Ну і мы пераходзім, міністр Мацвей, да гульняў. Гульня – это традиционная забава детей. Гульні былі розныя. Залежала гэта і ад пары года. Улетку гулялі больш карагодныя, даганялкі. Трэба было больш прасторы, і былі такія гульні, як фарбы, гусі. Занька з лесу ідзе, карагодная гульня. Ольга Александровна, скажыце, калі ласка, а ці ёсць нейкія традыцыйныя гульні беларускія, якія мы разам з нашымі міністрамі можам нават вось тут падчас пасяджэння за сталом згуляць? Канешне, ёсць такая гульня, гулялі на Пасху, на Вялікдзень, яйка пад капялюшам. Гулялі ў гэтую гульню так. Лера, закрывай вочки, а Матвей будзе хаваць яйка пад капялюшам. Лерачка павінна пакласці кіёчак туды, дзе паклаў яйка Матвей. Падымаем шляпу, падымаем. Вось, адгадала, малайчына, малайчына. Яшчэ гульня лічылка. Вучыць дзіця лічыць. Трэба ўзяць у одну руку арэшкі, Ганначка, бяры, а другой будзем мы з ёй выкідваць пальчик. Раз, два, три. У мяне не цотнае, у Ганначкі Цотная. цотнае. Кладзем арэшкі і лічым. Так. У мяне 13, у Ганначкі У меня 10. 13 плюс 10, колькі? 23. 23 лік цотны ці не? Не. Тады гэтыя арэшкі дастаюцца ўсе мне. Народная матэматыка такая. Так. Ну, а мы запрашаем вас, наши дарагія маленькія гледачы, да нашага гульнявога карагода. Дарагія сябры, зараз мы разам з вами на тэлевізійнай пляцоўцы для традыцыйных гульняў. Нашы міністры запрасілі сваіх сяброў з двух тэатральных гурткоў. Гэта ў нас Марыя, Захар і Марыя. Спецыяльна для гэтай праграмы мы зрабілі шпачка. Таму і верш Віктара Шнільпа «Шпачок». А чытае ў нас яго Захар. Як пришел весновый час, прилетел шпачок до нас. Я давно шпака чакаў, я шпакаў не змайстраваў. Каб жа гэтую вясной шпак жыў дружна і ў сям'ёй са спачыхаю сваёй, каб яны штодня спявалі і са мной сябравалі. Чытанне верша можна зрабіць нават такой тэатральнай невялічкай пастаноўкай. Ольга Александровна, але мы ўсё ж такі сабраліся дзеля таго, каб паказаць сапраўдныя традыцыйныя дзіцячыя гульні. З чаго пачнем? Давайте мы пачнем з гульні «Малако». Выбіраем галоўных герояў. Гэта
гаспадыню і кота. Астатнія дзеці – гэта глечыкі. Гэтая гульня для таго, каб дзеткі былі сильныя і спрытныя. Тут на лавце дети сели, тут вороны приляцели, тут присели ля ворот, гэта маці, гэта кот. Пачынаем, сядаем, глечыкі. Кот на вушка выбярэ глечыка, якога ён павінен апракінуць. А мы павінны быць сильнымі і сядзець крэпка-крэпка на сваіх ножках. Кис-кис, мяу-мяу, ты где гулял? На дворе. Будешь ловил? Не. Чему? Молока хочу. Выбирай, гладыжек. Маша павінна на вушка сказаць, каго яна выбрала, гаспадыня. Если здолеешь, бери. Перагуліла, да, глечык. Ось такая гульня на вынослівасць. А цяпер мы прапануем вашай увазе гульню мышка. Мышку мы зрабілі вось такую маленькую. Лера будзе мышка. Кот, Захар заплюшчвае вочки. А мышка камусьці з нас пакладзе сваю мышку. Пры гэтым яна будзе казаць некаторыя думкі, якія яна падрыхтавала. І гэта развівае думкі мыслення дзіцяці, гэтая гульня. Паглядзім. Гэтаму дала, гэтаму не дам, гэты пачакае, гэтаму падумае, гэтаму потом, гэты пастаіць. Кот, ідзі шукаць мышку. Тут таксама спатрэбіцца веданне псіхалогіі, мне падаецца. Так, пазнае па вочках, у каго мышка ці не? Ну, трэба ўглядацца ў твары. Трэба звяртаць увагі, коцік, на розныя знакі, каб здагадацца, у каго мышка. Здагадаецца ці не? Як вы лічыце, сябры, здагадаецца? Не здагадаўся. Коцік, я ж кажу, трэба звяртаць увагу на знакі. Хто больш за ўсіх балбоча, той і вінаваты. Вось, у Веранікі мышка. Вось такая гульня. Паважаныя міністры, ганаровы госць, дзякуй вялікі вам і вашым сябрам. Я лічу, што мы атрымалі вялікае задавальненне ад такой цікавай сумеснай гульні. І я мяркую, што нашыя маленькія гледачы таксама многаму сёння навучыліся. Але зараз, паважаны міністр, нам неабходна падвесці вынікі нашага сённяшняга пасяджэння. Што скажаце, сябры? Гульнявая дзейнасць адна з асноўных у маленькіх дзяцей. Так дзеці спасцігаюць навакольны свет і вучацца сябраваць з іншымі людзьмі. Гульня – гэта традыцыйная спадчына, якая дасталася нам ад продкаў. Дзякуй, міністр Ольга Александровна, калі ласка, знаёмцеся з рашэннем нашых міністраў, калі згодныя, ставце свой подпіс. Канешне, згодна. А мы замацоўваем вашае рашэнне, паважаныя сябры, пячаткай. Ольга Александровна, і напрыканцы у мяне яшчэ будзе да вас пытанне. Скажыце, а куды ісці, калі нехта з нашых гледачоў захоча больш падрабязна, больш дэталёва вывучаць традыцыйныя гульні беларусаў? Да нас у гурток. Чакаем усіх, навучым гуляць у традыцыйныя беларускія гульні. Дзякуй. І на гэтым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства завершана, але заставайцеся разам з намі, бо наперадзе нас яшчэ чакае чытанка. Дарагія сябры, сёння мы разам з вами разбіраліся ў традыцыйных гульнях, пацешках, лічылках, дражнілках і гэтак далей. Даведаліся вельмі многа. А зараз разам з міністрамі мы прадставім вам пацешку, якую чыталі матулі сваім дзецям падчас ткацтва. Калі ласка. Просіць зайчык русачок: мама, вычы ручнічок, вычы неабыякі, вычы, каб былі грыбкі, і арэхаў горачка, любіць іх вавёрачка, а яна ў садку між нас імянінніца якраз. Падаруе ручнічок, хай павесіць на сучок. Добра, мовіла зайчыха, і за кросны села ціха. Рады, зайчык русачок, чэцца рушнічок.
Вось такая цудоўная пацешка. Гуляйце ў добрыя гульні, сябры. А мы ж з вами сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!